Станіслаў Шумскі у бітвах і турмах. Прыспешваны зяцем маім Лапацінскім пісаць успаміны пра сваё досыць бурлівае жыццё, на старасці дзён маіх бяруся за пяро, не шукаючы ані пахвалы стылю, ані славы, якой не здабыў, апроч адзінай славы сумленнага чалавека, якой найбольш ганаруся і якую за мной прызнаюць усе, хто мяне ведаў або пра мяне толькі чуў. Чаму я перакладаю ўспаміны Шумскага? У дзяцінстве шмат хто любіў чытаць кніжкі пра амерыканскіх індзейцаў, якія змагаліся за сваю свабоду. Пазней я даведаўся, што мы, беларусы, нашы продкі, такія ж свабодалюбныя людзі, і калі 250 гадоў таму нас захапіла расейская імперыя, мы таксама змагаліся супраць рабства. Толькі кніжкі пра гэта напісаныя пераважна па-польску, і таму мы мала што пра гэта ведаем. Напрыклад, пра тое, куды падзявалася вялікае княства літоўскае нашых продкаў, і як у нетрах заваяванай краіны нараджалася іншая і новая цяперашняя Беларусь. Шумскі не піша гісторыю. Будучы на першых ролях, ён кажа толькі пра тое, што бачыў на свае вочы сам. Гэта надзвычай сучасны жанр, які называюць вуснай гісторыяй. У гэтым жанры напісаныя кнігі Святланы Алексіевіч і Змітра Бартосіка. А яшчэ Шумскаму, калі ён піша свае ўспаміны, столькі ж гадоў, як і мне. Больш-менш 60. І фраза «на старасці дзён маіх» крыху бянтэжыць мяне, бо не магу свой век назваць старасцю. Пройдзе яшчэ 10 гадоў, і на барэльефе Генрыха Дмахоўскага Шумскі будзе выглядаць так, як вы бачыце за маёй спінай. А памрэ Шумскі, маючы 80 гадоў. Прычым памрэ не сваёй смерцю, а калі падчас эпідэміі заразіцца халерай. Пачатак увогуле не цікавы, як звычайна і кожны пачатак, бо заўсёды даводзіцца казаць аб ово. А вось пазнейшыя старонкі могуць кінуць святло на некаторыя факты, або мала каму знаныя, бо д'ябальскі гвалт маскоўскі не дазваляў іх асвятляць, або і цалкам невядомыя, бо датычныя адно толькі маёй асобы, якія хіба часам у давераных размовах я распавядаў. Над маімі дзіцячымі гадамі надоўга спыняцца не буду, не хочучы быць такім салодкім і нудным, як Лямарцін, з якім параўноўваць сябе не смею, і якім не толькі парыжскія друкі, але і нашы часопісы напоўненыя ў перакладах. Каго ж зацікавяць уяўленні і мары дзіцячага веку? Хіба гэтае дзіця мела калісьці стаць геніем, як Напалеон. Але мала Напалеонаў, вякамі яго чакалі і вякамі яшчэ падобнага да яго чакаць будуць. Таму без далейшых малацікавых гаворак пачынаю. Забягаючы наперад, скажу, што Шумскі быў асабіста знаёмы з Напалеонам, захапляўся ім і без развагі ўступіў у ягонае войска, якое ішло на Маскву. На жаль, мала хто з сучасных беларусаў, выхаваных на расейскай трактоўцы гісторыі, ведае, што нашы продкі, перадусім адукаваныя, як бы цяпер сказалі, прасунутыя людзі, адназначна падтрымалі Напалеона. У той час не мінула і 20 гадоў, як наш край быў захоплены расейскай імперыяй, і адразу пайшло змаганне з гэтай акупацыяй. Адгрымела паўстанне Касцюшкі, пачаўшы сабой няспынную вайну, што працягнецца праз усё 19 стагоддзе.
і ў розных формах супраціву русіфікацыі дойдзе да нашых дзён. Нарадзіўся я 14 кастрычніка 1790 году ад бацькі ваўжынца шумскага, канюшага літоўскага і маткі Людвіткі Кошчыц. Бацьку я не памятаю, а лёс маёй маткі, а таксама сястры Барбары і брата Юзафа, як і мой лёс, праз усё жыццё быў звязаны з лёсам Станіславы Мірскай, пісаровай вялікай літоўскай, адной з сясцёр маёй маткі. Разам з той улюбёнай сястрой мы не толькі жылі, але ўрэшце і ўсю супольную маёмасць страцілі. З малалетніх часоў памятаю толькі тое, што, маючы гадоў 6, з сястрой і братам былі мы ў Вільні ў пансіянаце Дабрага і памятаю гук гарматаў, што грымелі тады ў месце ў часе паўстання Ясінскага. Што сталася пазней, не памятаю. Ведаю толькі, што Мірскі дбайны патрыёт, унікаючы маскоўскай помсты, што навісла над палякамі, пасля канфіскацыі яго маёнткаў, разам з жонкай і дзецьмі сышоў у Галіцыю, дзе у свайго добрага прыяцеля Бадэній узяў у арэнду недалёка ад Карпатскіх гор маёнтак, званы Дубровай, куды таксама і матка наша з намі падалася. Неаднойчы ва ўспамінах Шумскі называе сябе і сваіх суайчыннікаў палякамі. Але гэта не нацыянальнасць у сучасным разуменні. Калі б, напрыклад, існаваў тэрмін «рэч паспалітавец», ён бы называў сябе так. Тэрмін «беларус» у тыя часы толькі фармаваўся, напаўняўся зместам, каб зажыць поўным жыццём пасля паўстання Каліноўскага. А пакуль, каб акрэсліць тое, што мы разумеем пад нацыянальнасцю, Шумскі будзе называць сябе літвінам. Што да паляка, нашчадка Рэчы Паспалітай, дык у новай кнізе нашага радыё «Каліноўскі на свабодзе» адзін каментатар трапна параўнаў гэтага паляка з найменнем «савецкі чалавек», але без канатацый. То бок чалавек, які прытым мог быць і кіргізам, і эстонцам. Гэты паляк умацаваўся на нейкі час на руінах былой вялікай дзяржавы, якую разбурыла расейская імперыя. Дарэчы, згаданы Шумскім Мірскі паходзіў з роду Святаполк Мірскіх і ў 1794 годзе быў адным з кіраўнікоў паўстання Тадэвуша Касцюшкі. Гэта значыць, жыццё ўсіх гэтых людзей было адным бясконцым паўстаннем супраць расейскай акупацыі. Дуброва знаходзіцца за 6 міляў ад Тарнова, які апошнім часам стаў знакамітым як прыстанак для мноства шляхецкіх сем'яў, што ўцяклі з-пад нажа ашалелай і неўтаймоўнай галіцыйскай сялянскай масы, падбухторанай ганебным аўстрыяцкім урадам. З іншага боку, Дуброва, тая пасунутая бліжэй да Карпатаў, знаходзіцца недалёка ад Старога Сончу, дзе ёсць парэшткі святой Кунегунды, польскай каралевы. Маёнтак гэты стаіць над невялікай рэчкай Дунайцам, які ўвесну ператвараецца ў аграмадную раку у выніку таяння снягоў у Карпатах. Мая дзіцячая памяць і сёння паказвае мне часта, як плывуць па гэтай рацэ цэлыя дамы з людзьмі на дахах, быдла, розныя прылады, дзеці ў калысках і вялізныя дрэвы з карэннем выдзертыя паводкай. Тут мы пару гадоў пражылі пад дазорам гувернэра француза з абацтва Шампо,
эмігранта з арміі Кандэ. Сястра ж і кузынка мірская, пазнейшая моя жонка, мелі таксама французскую гувернантку пані Бале. Гэтая пара, хоць гувернер быў ксяндзом, злучылася шлюбам, бо ў тыя часы панаваў вальтэр'янізм, які выракаўся Бога і рэлігіі. Я згадваю ўжо на сваёй памяці ўласныя падарожжы ў тых мясцінах сучаснай паўднёвай Польшчы паміж Жэшавам і Кракавам, сярод маляўнічых узгоркаў, амаль што гор. У тамтэйшых утульных мястэчках мне ў галаву не прыходзіла, што менавіта сюды, у канцы 18 стагоддзя, уцякло Вялікае княства Літоўскае, ягоныя найбуйнейшыя фаміліі. Сённяшняя паездка з Менску да Тарнова на аўтамабілі займае 12 гадзін. Яна даволі ўтомная. Можна толькі ўявіць, як дабіраліся ў гэтыя мясціны сем'і ВКЛаўскай шляхты. Але не, ані згадкі пра цяжкасці перамяшчэння. Это мяне заўсёды ўражвала ў гісторыі, бо чым далей у мінуўшчыну, тым менш шансаў натрапіць на нараканні, як доўга і цяжка было ў дарозе. Ось Альгердава войска на Куліковым полі, раз і там. Ці войска Вітаўта пад Грунвальдам. Пайшло і прыйшло. Амаль як тэлепартацыя. Сведчанні пакутаў у дарозе з'явяцца хіба што падчас масавага бежанства ў часе Першай сусветнай вайны і наступных сталінскіх ссылак. І справа не ў прымусе, бо і Шумскі зведаў высылкі ў глыб Расеі, і Філаматы, той жа Ян Чачот, у лістах якога з Башкірыі ніякіх пакутаў няма. Магчыма, рэч тут у годнасці і высакародстве тых, каго мы чытаем, а таксама ў тым, што яны не апускаліся да апісання дарожных цяжкасцяў. А ўжо ў бежанства хлынула галоўным чынам залежная сялянская маса. Пра гэта зноў думаецца і сёння падчас пандэміі, калі не лятаюць самалёты і закрытыя межы. Калі свет у выніку і сапраўды зменіцца, можа быць, і нам вернецца гэтая самая лёгкасць перамяшчэння. Ці прынамсі яго ўспрымання. Праз 2 гады мяне і брата завезлі ў Вену пад апеку князя Баніфацыя Юндзела, які коштам Віленскага універсітэту вывучаў там натуральную гісторыю і батаніку. Але адданы сваёй навуцы ён мала намі займаўся, здаўшы нас пад непасрэдны догляд адной удавы, Райзлер, з якой мы толькі хадзілі на шпацыры, а ніяк не вучыліся. Яшчэ праз пару гадоў князь Юндзел мусіў вяртацца дадому, і нас, якія гаварылі толькі па-нямецку, адвезлі ў Варшаву і размясцілі з іншым гувернерам, французам з абацтва Гольм, у пансіянат пана Гаўке, бацькі пазнейшага генерала і міністра вайны польскага каралеўства, забітага ў 1830 годзе на пачатку паўстання. Варшава тады была пад прускім урадам. З дзіцячых успамінаў, якія мне адтуль засталіся, на першым месцы прыезд польскіх легіёнаў на адпачынак сына Гаўке. Тады толькі паручніка. Дзіцячую маю памяць уразіў гэты малады воін, прыгожы мундзір якога і званне польскага легіяніста для польскага сэрца, хоць і дзіцячага, абыякавымі не былі. Другая рэч, якую памятаю пра Варшаву, гэта бытнасць Людвіка, пазней 18-го, якога і тады мінавалі французскім каралём, хоць ані тронам, ані каронай, ані краінай ён не валодаў. Памятаю сёння, як таго Яйкаеда,
як яго называлі, бо нібыта штодзённа з'ядаў капу яек. Ён заўсёды пахаджаў па Саскім парку апоўдні. Капа яек – гэта 60 штук. Можна зразумець грэблівае стаўленне Шумскага да французскага караля, які зойме трон пасля адрачэння Напалеона, калі ведаць пра абсалютныя сімпатыі аўтара да імператара. Але гэтая тэма ва ўсёй паўнаце раскрыецца нам пазней. А пакуль мы ў Саскім парку у Варшаве. Там таксама збіралася мноства разнастайных эмігрантаў, верных, як яны казалі, сапраўднаму манарху. У бакавых прысадах парку яны пачытвалі газеты, перапоўненыя слаўнымі справамі Напалеона, і варажылі пра свой лёс. Кожны з тых эмігрантаў займаўся гувернэрствам, і кожны з іх прыводзіў нас, сваіх вучняў, у гэты парк. Бывала нас часам да 30 дзяцей, і панавала між намі сапраўдная весялосць. Часта той кароль без трону, зануджаны палітыкай, падыходзіў да дзяцей і вучыў нас маршаваць. Як сёння памятаю тую атлусцелую бочку ў белых панчохах і кароткіх чорных споднях, якая бавілася з намі. У 1801 годзе, пасля смерці Паўла, маньяка і гвалтаўніка, які ўсё ж меў болей сэрца, чым ягоныя наступнікі, слынны сваёй уяўнай ласкай Аляксандр і Мікалай, праўдзівы тыгар. Дык вось па смерці Паўла Аляксандр дазволіў польскім эмігрантам вярнуцца да краю. Карыстаючыся гэтым, Мірскі, які вяртаўся з Галіцыі, у Варшаве забраў нас з сабою, пасля чаго ў Вільні нас аддалі ў школы. Тут зноў нічога важнага не адбылося, навучанне і сваволя запаўнялі час. 1807 год. Усталяванне Напалеонам Варшаўскага княства. Заспела мяне 18гадовым ужо хлопцам з няскончанай, аднак, адукацыяй з прычыны занядбаных дзяціных гадоў у Вене. Так што толькі ў 1807 годзе я паступіў ва ўніверсітэт, які праз 2 гады вучобы за рэктарам Янам Снядэцкім скончыў, атрымаўшы патэнт кандыдата філазофіі. Існаванне Варшаўскага княства абудзіла ў літвінах патрыятызм, які пачаў быў засынаць. Мноства грамадзян таемна рыхтавалася да аб'яднання з варшавянамі, марачы пра будучае адраджэнне Польшчы. І ўва мне кіпела польская кроў, але мяне ўспрымалі як за маладога, а ўрэшце і праекты тых патрыётаў паляцелі з ветрам, бо Напалеон пра наступныя часткі Польшчы не думаў. Так выглядалі рэчы да 1812 году. Тады прага служэння айчыне уліла ў сэрцы новы запал. Усе чакалі жаданага моманту ўваходу французскіх войскаў у Літву. Тым часам цар Аляксандр вярбаваў у Вільні сваіх патрыётаў, называў фрэйлінаў і камер'юнкераў. Але хуткі пераход французамі Нёмна прывёў да таксама хуткага выезду Аляксандра. Уцякаючы з Вільні, ён забраў з сабой каго загадам, а каго і падманам. Аднак невялікая ўсё ж была колькасць абдураных яго салодкімі абяцанкамі. Між зачараваных быў і Ваўжэцкі, намеснік Касцюшкі, пасля ягонай паразы пад Мацяёвіцамі. Напалеон добра ведаў пра Ваўжэцкага і адразу спытаўся пра яго. Але са здзіўленнем даведаўся, што той з царом паехаў у сталіцу. Калі гэта адбывалася, я быў пры матцы маёй у Завер'і, маёнтку Мірскіх. Увесь час палаў жаданнем ісці ў войска. Чуючы, што Напалеон загадаў сфармаваць ганаровую літоўскую гвардыю, складзеную толькі з афіцэраў пад камандай генерала Касакоўскага, добра мне знаёмага, я напісаў яму, просячы месца ў гэтай гвардыі. Але Касакоўскі адпісаў мне, што ў выніку разнастайных інтрыг, якіх ніколі не бракуе, князь Габрыэль Агінскі атрымаў гэтую пасаду, і што раіў бы мне звяртацца ў іншае месца, бо, хоць Агінскі і найлепшы чалавек, усё ж тая гвардыя нідзе вызначацца не будзе, а будзе толькі ганаровай вартай Цэзара.
што мне, які гарэў прагай змагання, не пасавала. І вось неяк выпадкова здарылася мне аказія, за якую я схапіўся аберуч. Як я ўжо казаў, я быў у Завер'і, калі ў мястэчка, рабуючы ўсё на сваім шляху, напалі французскія марадэры з корпусу Мюрата, неапалітанскага караля. Ён камандаваў 6 асобнымі карпусамі кавалерыі ў авангардзе арміі. Ведаючы, што Мюрат 2 дні бавіцца на Бельмонтах у графа Манучы, я асядлаў каня і за паўгадзіны, каля 2 міляў адмахаўшы, прыбыў туды. Завер'е, у якім жылі тады шумскія, сёння вёска на Браслаўшчыне каля Слабодкі, добра вядомай сучасным беларускім мастакам. А Бельмонты яшчэ адзін шляхецкі маёнтак, па-іншаму яго называлі двор Альгердаўшчына. Трэба сабе ўявіць тагачасную Беларусь, краіну маёнткаў, з якіх кіравалася не толькі гаспадарчая дзейнасць. Маёнткі былі цэнтрамі культуры, з прыгожымі палацамі, куды наведваліся знакамітыя людзі свайго часу. Палац у Бельмонтах пакінуў на сваім малюнку Напалеон Орда. Гэта была тая ідылічная Беларусь з палацамі і паркамі, дагледжанымі палямі, замкамі і храмамі, знікненне якое апіша пазней Дунін Марцінкевіч. А яшчэ прысутнасць тут неапалітанскага караля, які выгнаў расейскага маршала Барклая де Толі з маёнтка венецыянскага графа Манучы, сведчыць пра тое, наколькі шчыльна наша краіна была ўпісана ў еўрапейскі і сусветны кантэкст. Расійская акупацыя і пазнейшы калгасны лад усё гэта зруйнуюць, ператварыўшы край у аднастайную бядацкую прастору чалавечых слёз і пакутаў. А Бельмонты знікнуць у складзе вёскі ці на цяперашні лад аграгарадка Ахрэмавічы. Сёння шумскі дакладна не разабраўся б, куды ён прыбыў. У Бельмонтах я ўбачыў Владзіслава Мастоўскага, брата маршала, які прыехаў у галоўны штаб Мюрата адразу ў рангу капітана і які пачаў мяне намаўляць да супольнай службы. Мастоўскі праводзіў мяне зараз жа да генерала Бельяра, шэфа штабу. Але Бельяр быў хутчэй дарадцам Мюрата, якога прыставіў да яго Напалеон. Цэзар ведаў Бельяра яшчэ ў Егіпце і меў да яго вялікі давер. Такі дарадца патрэбны быў каралю, вельмі адважнаму, але недастаткова халоднай крыві і галавы. А ўсё гэта было ў Бельяра. І яму спадабалася мая міна. Бельяр патрабаваў сабе ў штаб афіцэраў, якія ведалі расейскую мову, бо, будучы заўсёды ў авангардзе, часта бралі палонных, з якімі трэба было размаўляць. Урэшце патрэбныя былі і праваднікі, якіх бралі з сялян. Таксама патрэбныя былі звесткі пра рухі маскоўскай арміі, на якую мы наступалі. У біваках, што яны пакідалі пасля сябе, знаходзіліся мапы і паперы, пісаныя нейкімі сабачымі іерогліфамі, а я іх мог, хоць не бегла, расчытаць. Перад самай кампаніяй, не выносячы гэтай іх барбарскай мовы, Бог ведае, скуль мяне ўзяла ахвота пазнаёміцца з ёй. І, набыўшы сабе расейскі элементар, неяк так па-расейску, пачаў чытаць.